Хвала Христу, прывітанне ўсім. Калі шчыра, то трошку я так думаў, спадзяваўся, што не буду записываць. Неяк російскія ўрачыстасці былі, там і свая там істома, і свае там нейкія справы. І так думаў, што добра ў мяне алібі не записываць, але нешта так слова кранулася такой цікавай тэмай, которая слова падымае. Сёння ў чытаннях мы чуем пра матыў багацця, і ў першым чытанні з кнігі Экклезіаста, і таксама асабліва ў Евангеліі. Цікава, што часам я чую, як людзі гавораць, што гэта не духоўная справа. Тэма маёмасці, багацця, гэта ўсё адно як не кранайся гэтага. Я асабіста не люблю на тэму фінансаў казаць, таму што это сфера прыватнасці. Мы не любім, калі задаюць нам пытанне, хто колькі зарабляе, дзе працуе, колькі грошай маеш, за колькі купіў, колькі заплаціў і так далей. Бо гэта сфера прыватнасці. Даволі інтымная сфера, як не дзіўна. І таму часам некаторыя кажуць, што гэта не духоўныя справы, а вось духоўныя гэта маліцца, гэта пра Езуса гаварыць там, і так далей. І здзіўляе, што насамрэч, асабліва ў новым запавеце, так шмат інфармацыі ёсць на тэму маёмасці і фінансаў. Калі ўсё пасабіраць, гэтага немала будзе. Напрыклад, цікава ўжо тое, што падчас спакушэння на пустыні д'ябал, калі спакушае Хрыста, гаворыць: «Пакланіся мне і аддам табе палову царства, я маю ўладу, табе магу даць». Цікава, што менавіта ў сферы фінансаў гучыць тэма спакусы д'ябала. І калі Христос падымае тэму дабрабыту фінансаў, то якраз такі скарэй нават прабуючы перасцерагчы сваіх вучняў. Канешне, па-чалавечы, па-светску гледзячы, нам хочацца сказаць, што калі ты з Господам, Бог благословіць, і справы пойдуць добра, і бізнес там і так далей. Это чыста светскае мышленне, і я так з вялікім сумам часта ўспрымаю, калі я бачу у поўнаевангельскіх цэрквах, пратэстанцкіх, як часта гучыць гэты матыў, асабліва там амерыканскія гэтыя цэрквы, гэтая тэма бізнеса нейкага, ўсё адно, па мне это трошку светскае мышленне, таму што там, дзе гучыць матыў фінансаў і дабрабыту, скарэй нават Христос хоча перад нечым перасцерагчы нас. Скарэй нават больш такія акцэнты. Канешне, не трэба дэманізаваць грошы. Таксама гісторыя хрысціянства ведала гэтыя крайнасці, калі ў матэрыі некаторыя ў кавычках падвіжнікі бачылі ўвогуле нейкае пракляцце і так далей. Я далёка не ў гэтым напрамку іду, але ўсё ж такі так шмат там, дзе Гасподзь гаворыць пра фінансы, ўсё-такі там скарэй нават нейкая перасцярога. Хаця б знакамітая гісторыя пра багатага хлопца, который так кідаецца ў ногі Хрысту і кажа: «Господі, хачу за табой ісці, выконваць волю тваю там, і так далей, што мне рабіць, каб увайсці ў Царства Божие». І Христос яму кажа: «Прадай усё, што маеш, ідзі за мною». І ён адыходзіць сумны, бо меў вялікую маёмасць, кажа Пісанне. І тады Гасподзь кажа шакуючыя словы: «Як цяжка багатаму ўвайсці ў Царства Божие». Заўсёды мне цяжка гэтыя словы каментаваць, таму што это сфера, паўтаруся, прыватнасці, інтымнасці. Усё адно, як чалавек багаты, такім мышленні каталіцкім, усё адно як вінаваты. У некаторых выпадках аж так ёсць. Канешне, это тэма крайнасцяў. І тым не менш, Гасподзь ўсё-такі гаворыць гэтыя словы: «Як цяжка багатаму ўвайсці ў Царства Божие». А пасля евангеліст дадае, каментуючы ўжо нейкай ступені гэтыя словы Хрыста, дакладней ён сам нават іх каментуе, як цяжка тым, хто спадзяецца на багацце, ўвайсці ў Царства Божие.
Ці, напрыклад, прыпавесць пра зерне. Адна з прычынаў, чаму зерне, пасеянае Богам, не ўзрастае, гэта клопат пра справы гэтага свету, клопат пра багацці, альбо нават суета, мітусня. Таксама это звязана з нейкім нашым бытам, з нейкім дабрабытам. І думаю, што вось эта мітусня это яшчэ больш крыўдна, таму што часта людзі мітусяцца і толку з гэтага ніякага няма. А якраз такі мітусня, от яна зробіць так, што ты прапускаеш важныя рэчы, Божыя рэчы прапускаеш. І зерне, пасеянае Господам, не ўзыходзіць. І цікава, што калі людзі займаюцца магіяй, звяртаюцца помачы да д'ябла, то, як правіла, гэта датычыць сферы дабрабыту. Канешне, это таксама і здароўе нейкае, але вельмі часта гэта тэма матэрыяльных каштоўнасцяў, тэма матэрыяльнага нейкага дабрабыту. Я памятаю, як раней здзіўляўся, калі распавядалі пра нейкую жанчыну, такую ведзьму на Браслаўшчыне, і казалі людзі, што яна там ніколі не працуе. Таму што да яе нават савецкія часы так шмат людзей прыязджала, і яны там працавалі. Яны рабілі на ёйным агародзе, а яна проста свае шуры-муры тварыла. Як шмат такіх розных ёсць сведчанняў, вось сёння ўзгадваю сведчанне аднаго рок-музыканта вядомага, который некалі пасля ўжо распавядаў, што не мог заключыць у Амерыцы там ніякіх сур'ёзных кантрактаў, і нехта яму параіў: падпішы пакт з д'яблам, і справы пойдуць. І ён, верачы, не верачы ў гэта, так зрабіў. І на наступны ж дзень яму патэлефанавалі з вельмі сур'ёзнай канторы і прапанавалі кантракт на агромную суму грошай. І цікава, што вось у гэтай сферы, от д'ябал так людзей зводзіць, як бы не здзіўляюся, што хрысціяне многія так вот на это і вядуцца. Таму што тут якраз такі, не ўсе чэрці зарыты, канешне ж не, але ўсё-такі это далікатная сфера, і недарма Христос і Святое Пісанне, Новы Завет перасцерагае. Думаю, не дарма. Не ўцякаць ад этой сферы, але ўсё-такі яе трэба разумець. І вось адна з такіх навукаў на тэму багацця, дабрабыту сёння гучыць у гэтай прыпавесці, которую многія з вас ужо недзе там пачулі на святой імшы. І я люблю гэтую прыпавесць. Яна адна з такіх няпростых, простая ў сэнсе гучання, але няпростых у сэнсе разумення. Для мяне эта прыпавесць некалі, падзялюся, была такім ратункам, калі аднойчы такі Божы, добры чалавек прыйшоў параіцца да мяне яшчэ, калі я служыў у Менску, прыйшоў параіцца, што рабіць, памажыце, там нехта з родных не хоча дзяліцца спадчынай. Нехта з блізкіх памёр, трэба падзяліць маёмасць, і нехта з родных не хоча. Я памятаю, так са спачуваннем слухаў чалавека, думаючы, што параіць, і зусім не разбіраўся ў гэтых судовых справах, у гэтых юрыдычных, у заканадаўстве, зусім не разбіраўся. Я ўзгадаў вось гэты ўрывак, калі да Езуса падыходзіць чалавек і кажа: «Господі, скажы, каб мой брат падзяліўся са мной». І памятаем, што Христос адказаў, мы сёння чулі ў Евангеліі, Христос кажа: «Хто мяне паставіў суддзёю над вамі?» І згадзіцеся, вельмі дзіўны адказ Хрыста, таму што чалавек прыходзіць да яго з запросам справядлівасці. Як бы з кантэксту вынікае, што скарэй за ўсё, не для таго, каб абагаціцца і прынізіць брата свайго. Скарэй за ўсё, гэта чалавек адчувае, што нейкая несправядлівасць. Брат не дзеліцца са мной маёмасцю, а павінен. І Христос не ўлез у гэтую справу. Вось это вельмі дзіўная рэч. Можна ўжо разважаць, няўжо Господь не за справядлівасць. Цікава, і Христос паказвае, што глядзіце, асцярожна з гэтай тэмай. Асцярожна будзьце. Я памятаю тады этой жанчынке, добрай Божай жанчынке, я не адказаў, а проста ўзгадаў гэтую прыпавесць. Кажу: ведаеш, у Евангеліі вось ёсць такая гісторыя, не прыпавесць, а гэтая гісторыя.
І я думаў, яна можа разлуецца, пакрыўдуе, што яна з просьбай аб парадзе такой вось памагчы ёй, а я раз не адказаў. А яна супакоілася, ўсё адно вот як Слова Божае аздаравіла сэрца, такі мір дало. Яна супакоілася і, памятаю, нічого не скаментавала, толькі сказала дзякуй, я ўсё зразумела. А я ёй сказаў гэтыя словы Христовыя: хто мяне паставіў суддзёю над вамі. Таму па-свойму гэтая гісторыя блізкая, но але цяпер сама прыпавесць. Вельмі простенькая гэтая прыпавесць. У аднаго чалавека ўрадзіла поле, вялікі ўраджай. І гэты чалавек, будучы гаспадарлівым, лагічным, адэкватным, ён думае, як добры гаспадар, што мне зрабіць, каб не змарнаваць гэтага добра. Паглядзіце, што дрэннага ўвогуле ёсць у гэтым спосабе мышлення. Вот што мне зрабіць, каб не змарнаваць добро, каб не змарнаваць грошы? Што мне зрабіць? Трэба ўкласціся ў нешта, можа ў банку, нейкія адсоткі каб ішлі, можа маёмасць купіць, можа, не ведаю, машыну не надта інвеставаць. Але это нармальны спосаб мышлення. Што зрабіць, каб добро не змарнавалася? І гэты чалавек думае, як гаспадарлівы такі празарліўца. Разбуру старыя амбары, пабудую новыя, і ўсё захаваецца. Што дрэннага ён робіць? Гасподзь яго называе неразумным. Што грэшнага ён робіць? Па ідэі, глядзіце, мы ўсе так павінны рабіць. І думаю, што спадзяюся, што большасць людзей так і робіць. Калі мы бачым, як добро гіне, часам такую мы кажам, што это безлабернасць, такая калхазня. Калі ўраджай ляжыць, там ніхто не прыбраў яго, трактар стаіць, гніе, это ўсё калхознае, не нашае, там ніхто яго рамантаваць не будзе. Мы кажам, што это такая саветчына. Што людзі не здольныя дбаць пра нейкі дабрабыт. Нешта зламаецца, яны не адрамантуюць гэта, это саветчына такая. І мы так наракаем, кажам, што няма гаспадароў, няма людзей адказных, которые думаюць там неяк наперад. Дык вось этот чалавек у гэтым плане, ён вельмі адказны. Ад яго трэба было б павучыцца. І мы так падобна робім. Я нават сёння так смехам прызадумваюся, што мы з ежай нават так робім. Калі ежа застаецца, не выкідваць жа ж яе. І што мы тады робім? Ёсць варыянт замарозіць. Працуе, паверце. Але найчасцей мы тады хочам з'есці. І мы, каб не выкідваць, пачынаем у сябе, мы становімся гэтымі амбарамі, калі можна так сказаць, прыкольны вобраз. І мы пачынаем у сябе складваць, мы пачынаем таўчы, абы не змарнавалася. І ў выніку парадокс такі, што часценька не на добро гэта выходзіць, нас разносіць, мы расшыраемся тады, а ўсё для таго, каб добро не змарнавалася. Як па мне, шчыра кажучы, нават калі мы выкінем гэтую ежу, калі няма ўжо куды яе дзець, некаму аддаць ці чалавеку, ці жывёліне, замарозіць і так далей, нават калі мы выкінем лішнюю ежу, бо яна сапсуецца, і так у гэтым большае добро, чым мы на сілу будзем гэтую ежу упіхваць у сябе. Вось ідучы за этой логікай, каб быць гаспадарлівым. І тым не менш, усё-такі, я бачу пазітыў нейкі. Этот чалавек, падкрэсліваю, гаспадарлівы. Ён думае, каб добро не змарнавалася. Христос яго называе неразумным. І ўпэўнены, што не таму, што ён такі гаспадарлівы, не па гэтай прычыне, а таму, што гэты чалавек, паводле прыпавесці, ён пасля расслабіўся. Ён кажа: душа моя, адпачывай, гуляй, маеш удосталь усяго. І вось ён згубіў гэтую такую канцэнтрацыю духоўную, ён занадта ўпэўнены ў сабе, занадта ўпэўнены ў сваіх фінансах, у дабры, у будучыні. І гэты чалавек ужо не спадзяецца на Господа, ён спадзяецца на свой спрыт, на сваю такую разліковасць, скажем так. Христос яго называе неразумным, але яшчэ важнейшая ёсць фраза, которая гучыць у самым канцы. Христос кажа: так ёсць з тымі, хто багацее перад людзьмі ў гэтым свеце, а не багацее перад Господам. І думаю, што ў гэтай апошняй фразе Христа
самая галоўная ідэя, каб нам зразумець вось гэтую прыпавесць. У чым небяспека багацця, у чым памылка гэтага мудрага па-чалавечы чалавека, гаспадарлівага? Яго памылка ў тым, што ён так стаў багацець у сваім дабрабыце, што перастаў багацець перад Богам. Вось у чым ягоная памылка была. Я так прызадумаўся, і нават вам раю прызадумацца, а што значыць багацець перад Богам? Вот задаць сабе задачу, я хачу абагаціцца перад Богам. Што мне для гэтага трэба зрабіць? Першае, што мне прыйшло, это мае версіі, гэта, канешне, выконваць закон і добрыя ўчынкі. Вот, калі я стараюся па-божаму жыць як праведнік, вот тады вот я станаўлюся праведнікам і вот так вот багацею перад Богам. Логіка ў гэтым нейкая ёсць, хаця я даволі насцярожаны да гэтай версіі, таму што ніхто з нас апраўдаць сябе перад Богам не можа і за той самасправеднасцю асцярожна. Хаця логіка ў гэтым ёсць. Іншая версія, што мне прыйшла, якая версія прыйшла, што значыць багацець перад Богам? Гэта інвеставаць у іншых людзей, з любві быць карысным для іх. Мне намнога бліжэйшы гэты вобраз. Я вельмі люблю, і многія, хто ведае гэты твор, звяртаюць на это ўвагу у адрынутых, у Віктора Гюго. Гэта знакамітая гісторыя, пачатак твору, калі катаржнік Жан Вальжан прыходзіць да біскупа, і там яго ўжо ловіць паліцыя, і біскуп яго ратуе, уваходзячы ў нейкі там абман, не ўлажу ўжо ў сам сюжэт твора. І там гучыць такая фраза, біскуп кажа: я вось гэтым срэбрам, гэтымі падсвечнікамі, я гэтай маёмасцю купляю твою душу у д'ябла, выкупліваю твою душу ў д'ябла, каб яна цяпер належала Богу. І герой гэты твору, Жан Вальжан, ён будзе ўсё жыццё хадзіць і думаць, памятаючы пра тое, што за яго заплацілі такую цану, каб яго зноў не пасадзілі ў катаргу. Ён будзе насіць гэтыя падсвечнікі, і ў самыя крытычныя моманты ён будзе ўзгадваць тое, што для яго зрабіў гэты біскуп. Вось для мяне это вобраз такі вельмі класны, што значыць інвеставаць у людзей. Гэта некалі заступіцца за такога чалавека, як зрабіў гэты біскуп, як піша Гюго, заступіцца за яго, памагчы яму, і па-рознаму людзі адрэагуюць, але так мы інвестуем, так мы здабываем сабе сяброў. І, магчыма, таму Хрыстос скажа, каб мы здабывалі сяброў нягоднай мамонай. Вось это ёсць адзін з відаў, што значыць багацець перад Богам. Гэта ў выніку ісці ў Царства Божае не адзін, не аднаму. А калі за тваімі плячыма будуць стаяць людзі, дай Бог, каб так было, зараз падумаў, як бы я так хацеў, каб за табой стаялі людзі, которые ўдзячныя, бо ты нешта важнае зрабіў у іхным жыцці. І гэта не пафас. І гэта не скупое дзякуй. А сапраўды людзі ўдзячныя, бо для іх это нешта значыць. Твоё жыццё, твоя паслуга нешта значыла, з нечага ты там уратаваў. Я б так хацеў, каб не аднаму стаць перад Богам, а каб недзе там гучалі гэтыя галасы, што ты ўсё-такі некаму сапраўды быў патрэбны. Гэта такая інвестыцыя больш сур'ёзная. Як па мне, што значыць багацець перад Богам. І трэці момант інвестыцыі, таксама такі цікавы, гэта, назову это так, твой характар. Хрысціянскі характар. Мы, глядзіце, мы нараджаемся не гатовымі людзьмі, такімі ідэальнымі і так далее. Мы нараджаемся дзяцьмі, которые не здольныя выжыць у гэтым свеце. І нас выжываць вучаць бацькі, роднае, бліжэйшае акружэнне. На першых парах, назовем так. А пасля мы вучымся самі. Мы працуем над сабой, мы інвестуем у свой характар, нешта нам не падабаецца, нешта мяняем там. Мы пачынаем для сябе вызначацца, што для нас важнае, якія прыярытэты.
якія прынцыпы. І вот так вот мы становимся асобай. Мы у нейкай ступені, да, мы нараджаемся асобай. Вось это вартасць чалавечага жыцця, ну, я на самага пачатку, з моманту нараджэння, але мы становимся асобай з вялікай літары. Да? Вот мы інвестуем у нашу чалавечнасць. І думаю, што Гасподь нам дае час, вот сколькі нам трэба пражыць, каб мы не змарнавалі гэты час, а некім там сталіся. Каб мы сталіся вот нейкай, ну, па Божу развітай асобай, чалавекам з вялікай літары. И думаю, что это такая сур'ёзная инвестиция. Ты меняешься, ты каешься, ты нешта разумеешь, и ты над собой працуешь. И той, кто ты был, вот я был 20 годов назад, сегодня мне классно, люди скинули старый здымок, удячны тому, кто скинул. Той, кто был 20 годов назад, и я сегодня, это іншыя люди. Я спадзяюся, што ўсё-такі рост адбыўся. Спадзяюся. Часам рэгрэс ёсць, да, часам людзі, наадварот, у мінус ідуць. Да, але ну, ты меняешься, ты растешь, нешта пачынаеш разумець. Да, і вот это вот, так і хочацца сказаць, вот я вот так вот багацею перад Богом. Таму што я станаўлюся чалавекам з вялікай літары, у такім нават хрысціянскім сэнсе. Я хочу быть подобным на моего пастора, я хочу думать так, как думае ён. Я не уяўляю, як можна багаціцца вот, без Слова Божага, без разважанняў над тым, вот, што прапаведвае мой пастор, мой настаўнік. Вот, но это моя версия. И она такая одна з самых сур'ёзных. Я нават ну, не ведаю, ці ў Царстве Божым будзе такі рост для нас. Ці будзе нам такі дадзены там такая магчымасць вот, ну, неяк над сабой там працаваць, меняцца. Ёсць у мяне падазрэнне, што не. Што вот на зямлі нам дадзены той час, каб мы сталіся такой зрэлай асобай, дарослай, самастойнай, мужнай, Божай. Вот это вот ёсць багацець перад Богом. І ў выніку паглядзіце ў этой прыпавесці. Гэты чалавек, ён мудры па-чалавечы. Ён прадказальны па-чалавечы. Ён не зрабіў нічога дрэннага. Але ён так заінвеставаў у гэтую маёмасць, мудра па-чалавечы, што не багаціўся перад Богом. І таму Гасподь называе яго неразумным. Пахвалёны Езус Христос.